Книги без літар на камунікат.орг. Добрый день, шановное спадарство. Меня зовут Наталья Слиш, и сегодня я прапановываю лекцию по материалах своей апошняй книжки «Культура сексуальных стасункаў у Великім княстве Літоўскім у 16-17 стагоддзі». Якраз зараз лето, перыяд, калі можна і вывучаць літаратуру, а пасля ее актыўна практыкаваць. І зараз якраз гэта самы спрыяльны летні час для такой літаратуры і для такой лекцыі. І сёння я вам прапаную разгледзець наступныя пытанні. Гэта увогуле культурныя умовы, у якіх развівалася Великае княства Літоўскае ў 16-17 стагоддзі. Таксама ідэалы, якія ў той час стваралі для мужчын і жанчын, і асаблівасці стасункаў паміж мужчынамі і жанчынамі ў Великім княстве Літоўскім. І так, першае гэта культурныя асаблівасці. Канешне, калі мы пачынаем казаць пра культурныя моманты, у першую чаргу гэта эпохі. На 16 і 17 стагоддзе прыходзяцца дзве асноўныя эпохі, гэта рэнесанс і барока, якія ў першую чаргу вызначаюць пэўныя асаблівасці і тэндэнцыі. Калі мы кажам пра рэнесанс, то гэта зразумела радзіма Італіі, і гэта перыяд, калі ідзе культурнае разнявольванне, калі звяртаецца ўвагу на чалавека, на яго цела, на прыгажосць. І гэта відавочна паказваюць якраз італьянскія творы мастацтва. Зразумела, што рэнесанс і не толькі ў мастацтве, гэта і рэнесанс ідзе і ў літаратуры, і ў поглядах, і ў дзейнасці гуманістаў, і першадрукароў. І агульна гэта ствараў такой фон, якраз, які спрыяў развіццю адукацыі і развіццю пошукаў новых ідэалаў. 17 стагоддзе – это, конечно, кардынальна другая рэч, это барока і контррэфармацыя, і здесь ужо больш ідзе увага на рэлігійнасць, і, конечно, у гэтым плане больш надзяляецца увагу менавіта такім рэчам, як рэлігійнасці чалавека, наколькі часта ён наведае храм, як ён жыве паводле Бібліі і гэтак далей. І, канешне, вот гэтыя ідэалы, якія ствараюцца эпохай, яны непасрэдным чынам пасля ўплываюць на стасункі, на ідэалы, і кожная эпоха, яна стварае і мужчын, і жанчын, якраз такіх, які патрэбны для гэтай эпохі. 16 стагоддзе, канешне, для Великага княства Літоўскага гэта было лёсавызначальным стагоддзем, і вельмі моцна паўплывала заканадаўчая дзейнасць, стварэнне 3 статутаў, якія ў першую чаргу праз заканадаўчыя моманты рэгулявалі адносіны паміж мужчынай і жанчынай. Гэта вельмі так істотна паўплывала на такія рэчы, як шлюбныя стасункі, пазашлюбныя стасункі. І, канешне, гэта вельмі істотна склала пасля увагу на тое, што все адносіны рэгуляваліся не толькі праз заканадаўства, а праз практыку прыватна-прававых дакументаў. Аднак мы павінны памятаць, што статуты былі прызначаны ў асноўным для шляхты і рэгулявалі адносіны ўнутры шляхецкага грамадства. Для мешчанскага грамадства была спецыяльная то, што называецца магдыбургскім правам. А магдыбургскае права – гэта жорсткае сярэднявечнае права, якое кардынальна адрознівалось ад права для Великага княства Літоўскага. Калі ж мы берем сялянства, то ў сялянства гэта была яшчэ горшая сітуацыя, таму што якраз у плане заканадаўчым гэта было саслоўе, якое знаходзілася на ніжэйшай прыступкі грамадства. Яшчэ такой істотны момант – это тое, што акрамя культурных рэчаў трэба звяртаць увагу яшчэ і на эканамічныя рэчы. У гэтым плане гэта было Великае княства Літоўскае феадальным грамадствам. Што гэта азначала? Што гэта была жорсткая іерархічная структура, дзе кожнаму было сваё месца. Шляхце сваё, духавенству сваё, мешчанам сваё, а сялянам сваё. І часамі, канешне, міжсаслоўныя стасункі яны адбываліся, але ў рамках таго, наколькі это было выгадна таму ці іншаму саслоўю.
Заможная праслойка мяшчан, яна мела магчымасці і імкнулася быць падобным на шляхту. Менш заможнае саслоўе мяшчан, яно менш мела ў гэтым плане магчымасці, вельмі блізкае было да сялян, хаця яна ў пэўным мела больш прававых магчымасцей, было, канешне, больш аваронена ў параўнанні з сялянствам. Феадальнае грамадства гэта не было маналітным грамадствам. Калі мы гаворым пра Вялікае княства Літоўскае, казаць, што гэта была суполка грамадзян, звязаных адной культурай, аднымі ідэалагічнымі іншымі прынцыпамі, гэта кардынальна памылковая рэч, таму што па сутнасці можна казаць пра існаванне асобнага света шляхты, мяшчан і сялян. І шляхта, яна адасобілася, асабліва ў 16 стагоддзі для шляхты набыло вельмі важнае значэнне, хаця яна сама была з сялян, таму што шляхты просто так не бывае, і калі мы паглядзім працэс станаўлення шляхты, яны все паступова выходзяць з сялянскага саслоўя. Але была важная ідэалагічная задача для шляхты адасобіцца менавіта ад іншых саслоўяў, і таму прыдумваецца цэлая тэорыя, паводле якой шляхта мае паходжанне менавіта з рымскай імперіі. І, канешне, гэта такой вельмі важны момант быў для станаўлення ідэалагічнай свядомасці шляхты. Наступны момант, калі мы берем пра мяшчан, то у мяшчаны это было больш спрактыкаванае грамадства. Яно жыло сваёй працай, тым, што зарабляла праз рамяство і гандаль, і зразумела, што пэўныя такія моманты, можна сказаць, эканамічна, тое, што для шляхты важна было прадставіць сябе як найлепшым, найвысокім чынам, то мяшчане, калі мелі на гэта магчымасць, яны займаліся і мецэнацтвам, і мастацтвам, і гэтак далей. Але ў асноўным гэта было ўсё ж такі больш рацыянальнае грамадства. Сяляне гэта, хоць яны былі прыналежныя і да духавенства, і да дзяржавы, і да шляхты, гэта ўсё ж такі было самае ніжэйшае саслоўе, якое больш за ўсё было залежнае, і нават залежнае было ў плане сямейна-шлюбных дачыненняў, таму што без дазволу пана яны не маглі пабрацца шлюбам. І ў гэтым плане, канешне, гэта істотным чынам уплывае і на адносіны паміж мужчынай і жанчынай, і на свядомасць менавіта сялянскую. І не забываем, што большасць грамадства на той час гэта было менавіта сялянскае грамадства. І, канешне, у гэтым плане, чым адрозніваецца сялянскае грамадства, яно было неадукаваным. І таму, напрыклад, стварыць свае ідэалы, стварыць, напрыклад, як шляхта, нейкія творы яна не магла. І, адпаведна, сялянскае грамадства у гэтым плане і фізічна не мела часу на гэта, таму што гэта была вельмі цяжкая сялянская праца. І таксама трэба было мець вольны час для такіх момантаў. І так мы ўжо абумовілі, што грамадства было падзелена саслоўна і мела розныя погляды. Такім чынам, калі мы кажам пра вобразы, якія ўнутры грамадства стварала ідэальны шляхціч, ідэальны мешчанін і селянін, гэта былі тры розныя вобразы. Таксама былі тры розныя вобразы жанчына-шляхцянка, мешчанка і сялянка. Калі мы вобраз шляхціча можам спакойна вывучыць праз такія рэчы, як казанні на смерць, казанні на вяселле, якія яскрава паказваюць тое, што было неабходна, і то, што для шляхты. Гэта ў асноўным все ж таки была баярская ідэалогія, таму што па вялікаму рахунку шляхты станавіліся з сялян выхадцы тыя, якія маглі праявіць мужнасць у экстрэмальных вайсковых сітуацыях. І менавіта эта традыцыя працягвалася ў 16 стагоддзі, што за вайсковыя пэўныя дасягненні людзі атрымлівалі шляхецтва. І зразумела, гэта рыса як вайсковасць, рыцарства увесь час яно дамінуе, калі мы гаворым пра шляхціча. Канешне, з цягам часу яна перастае быць настолькі актуальнай, але тым не менш у панегірычных казаннях, таксама ў сістэме выхавання яна прысутнічала, таму што шляхціч павінен бы умець валодаць зброяй,
і пры неабходнасці ўдзельнічаць у вайсковых падзеях, нават калі гэта каштавала вельмі дорага. Акрамя таго, шляхціч гэта была асоба з адказнасцю, сацыяльнай адказнасцю, асабліва калі гэта займаў пэўныя пасады. І таксама гэта быў істотны момант. І выконваць свае пасады рознага плану, гэта таксама было важна ў тыя часы. Наступны момант, шляхціч гэта быў добры сем'янін. Гэта азначала, што ў яго была адпаведная яго статусу жонка, адпаведна ён гадаваў дзяцей, якія пасля працягвалі яго шляхецтва. І увесь час падкрэслівала, што шляхецтва перадаецца з пакалення ў пакаленне і не затрымліваецца на адным толькі. І з кожным пакаленнем яно ўсё квітнее. І што было важна, што шляхціч наследаваў не толькі спадчыну шляхецкую у плане годнасці, але яшчэ сваім жыццём напрацоўваў сваё ўласнае шляхецтва. Таму, пералічваючы тыя ці іншыя рэчы, асабліва ў казаннях на смерць падкрэслівалась і вайсковыя подзвігі, і дзяржаўныя, і ўменне гаспадарыць, і праяўленне лепшых рысаў у дзецях. Адносна мяшчан, канешне, захавалася значна менш панегірычных казанняў. У большасці, канешне, мы карыстаемся разнастайнымі дакументальнымі крыніцамі, як статуты, да і самі прыватна-прававыя крыніцы, паводле якіх зразумела, што сярод мяшчанства больш цэнілася гэта працавітасць, уменне добра выконваць сваё рамяство, уменне прыстойна і добра гандляваць. І таксама, калі мяшчанін займаў магістрацкія пасады, то уменне добра кіраваць і адпаведна выконваць свае абавязкі. Вайсковасць это было неуласцівая для мяшчан. Мы ведаем толькі прыклад віцебскіх мяшчан, для якіх быў асобны статус звязаны з вайсковасцю. А так, мяшчане гэта было якраз саслоўе, якое займалася такімі прыкладнымі рэчамі, як рамяство і гандаль. Адна рыса, якая была ўласціва і шляхце, і мяшчанам, гэта была менавіта рэлігійнасць. Таму што ў той перыяд быць нерэлігійным гэта проста было немагчыма. І шляхта і мяшчане таксама падтрымлівалі храмы ў адпаведнасці са сваім веравызнаннем. Самая якраз складаная сітуацыя гэта з селянінам, таму што якраз такі сяляне не пакідаюць сваіх крыніц, якія павінны быць сяляне, што ў іх асяроддзе цэнілася. Больш мы маем якраз як іншыя саслоўі ставіліся да сялян. Шляхце было выгадна сялянін, які выконвае сваю працу, які выконвае свае абавязкі, добры гаспадар па вялікаму рахунку, але пры гэтым пакорлівы. І яшчэ такой момант, што часамі абсалютна бездапаможны і які не можа абараніць ні сваю сям'ю, ні сваю мужчынскую годнасць. І што па сутнасці такім атрымалася вельмі адмоўным момантам, таму што наша сучасная беларуская нацыя выйшла якраз з гэтага сялянства, і неўменне абараніць сябе і быць пакорлівым, гэта якраз карані, якія ідуць з прыгоннага права, з феадальнай структуры, якія на сённяшні дзень і не выжыты па вялікаму рахунку якраз з мужчын беларускага грамадства. Ну і калі мы ў параўнанні кажам жанчыны-шляхцянкі, сялянкі і мяшчанкі, то это таксама тры розныя тыпы. У гэтым плане жанчына-шляхцянка гэта была жанчына, якая адпаведнага статусу рэлігійная, фундатарка, добрая гаспадыня, спадарожніца мужа, прычым падкрэслівалася якраз у шляхецкіх адносінах, што гэта партнёрскія адносіны ў першую чаргу, што жонка гэта якраз тая, якая ідзе ў пары з мужам і пры неабходнасці, якая яго падтрымлівае ва ўсім. І часта, напрыклад, мы можам сустрэць такія моманты, што на жанчыну звярталася ўвага як на асобу, якая можа даць свайму мужу слушную параду. Яшчэ, калі мы кажам пра мяшчанку, то мяшчанка гэта, канешне, у асноўным цэнілася працавітая гаспадыня, якая умее падтрымаць мужчыну, калі патрэбна. Калі мужчына на выездзе, яна займаецца справамі гаспадарчымі, пільнуе сям'ю.
і гэтак далей. Адхіленні, канешне, такія бываюць. Напрыклад, калі адзін з гродзенскіх мешчанінаў пісаў пра развод, ён пісаў, што яго жонка ўвесь час толькі сабой займалася, што гаспадарку практычна зруйнавала, ўсё, што ён зарабляў, яна прадавала, і зразумела, што такая жонка гэта было тое, што не патрэбна для мужчыны. Адносна жанчын-сялянак яшчэ менш інфармацыі, таму што якую жонку выбіралі, як ее, на падставе чаго, крыніцы практычна не ўзгадваюць. І мы можам толькі здагадвацца, што зноў жа цэнілася яе ўменне добра пільнаваць гаспадарку. Рэлігійны момант, калі мы кажам пра сялянскае грамадства, ён якраз тут быў менш развіты, і рэлігійнасць не была самай асноўнай рысай і для мужчыны, і для жанчыны, таму што самі па сябе сяляне нават венчаны шлюб не заўсёды бралі, бо калі храм знаходзіўся вельмі далёка, то самае важнае гэта быў шлюб свецкі. Калі на той час яны зрабілі вяселле, і гэта лічылася самым важным. А калі няма побач храма, ну і значыць не было венчання, прычым пра гэта адзначалася нават у крыніцах і за 17-18 стагоддзя. Ну і таксама ж у сялянскім традыцыйным грамадстве панавалі вельмі моцна язычніцкія вераванні. І шмат мы знаходзім у працэсах іх прыхільнасць да язычніцтва, вераванне у розныя псаванні і гэтак далей. Ведзьмарскія працэсы ў асноўным вядуць карані да грамадства якраз сялянскага. Ну і калі мы пераходзім да адносінаў, якога віда адносіны складаліся на той час, то, канешне, мы можам класіфікаваць адносіны паміж мужчынам і жанчынай, яны маглі фарміравацца законным чынам, гэта ў шлюбе. У першую чаргу шлюб, які быў законны, гэта значыць быў абряд венчання, было вяселле, былі складзены адпаведна прыватна-прававыя дакументы. Калі мы кажам пра шлях, то гэта віноўны запіс, выдадзены жанчыне пасаг, складзены пасагавы рэестр, сям'я жанчыны атрымала квіт пра атрыманне пасагу. І такім чынам гэта замацавалася яшчэ і дакументальна. Таму што шляхецкі шлюб гэта быў у першую чаргу рэлігійны акт. І так, калі мы гаворым пра пазашлюбныя адносіны, гэта маглі быць адносіны для сумеснага пражывання, але не зафіксаваныя пэўнымі працэдурамі. І гэта таксама лічыўся шлюб, але як бы ён быў не венчаны з гэтай катэгорыі. Такім шлюбе маглі нарадзіцца дзеці таксама. Пазашлюбныя адносіны гэта маглі быць адносіны і для сексуальных кантактаў, гэта адносіны для выпадковых або для трывалых кантактаў, або нават адносіны, калі хадзілі да прастытутак. Гэта зноў жа катэгорыя пазашлюбных адносінаў. І, канечне, гэтыя адносіны забараняліся заканадаўствам, асабліва за стасункі пазашлюбныя былі пэўныя меры прадугледжаны ў заканадаўстве як у статутах Вялікага княства літоўскага, так і ў магдыбургскім праве. І, канешне, шлюбныя адносіны і каханне ў шлюбе паняцце на той час было крайне адрознівалася ад нас. Гэта і лічылася, што можа адзін другому даць партнёр. І ў канцы жыцця, калі, напрыклад, пісаўся тэстамент, яны пісалі, што за каханне маўжэнскае, гэта азначала, што за каханне ў шлюбе можна было атрымаць ад мужа ці жонкі той ці іншы або падарунак у выглядзе грошаў, рэчаў, або нават маёмасць. І гэта ў першую чаргу залежала ад таго, як склаліся адносіны. І калі адносіны былі добрыя, то гэта падкрэслівалася, і прычым гэтыя адносіны добра пацверджваліся на працягу жыцця. То есть каханне мела матэрыяльнае вымярэнне, калі паказвалася менавіта праз падтрымку ў цяжкіх сітуацыях, праз дагляд у хваробах і гэтак далей, што чалавек, з якім ты жывеш, і ты яму неабыякавы, і ён гатовы для цябе нешта зрабіць. У тым жа плане, напрыклад, у тэстаментах таксама пісалася, што былі дрэнныя адносіны, або былі выпадкі атручвання, і тады ні мужу у дадзеным выпадку нічога не даставалася
у плане маёмасці. І вот адразу было бачна, якія адносіны, так і сужэнец атрымліваў узнагароду. І гэта бачна як у тэстаментах мешчанскіх, так і ў тэстаментах шляхецкіх, што менавіта каханне мае, умоўна кажучы, матэрыяльнае вымярэнне. За добрыя адносіны трэба была падзяка матэрыяльная. І, канешне, вот такое каханне, якое мы можам зараз сказаць там романтычнае або жарсці, гэта для шлюбу не разглядалася. Для шлюбу разглядалася якраз менавіта сацыяльны ўзровень, разглядалася матэрыяльная выгода. Да, прыязь яно мела значэнне, але выбар мужа або жонкі выключна па каханню, гэта тое, што для шляхецкага грамадства абсалютна было незразумела, але пры гэтым, напрыклад, для шляхецкага грамадства было абсалютна зразумелым цэніць ужо, калі я жаніўся, то цэніць таго, хто знаходзіцца побач. І, канешне, такія выпадкі мы сустракаем у сем'ях і ў дакументах, але проста вот за то, што я там закахаўся, атрымаць маёмасць не было. А вот менавіта за розныя сітуацыі, напрыклад, гарадзенскі катляр Ян Лукашевіч Януцевіч, ён усю сваю маёмасць прызначыў Еве Прушкоўскай. За што? Калі ён патрапіў у цяжкую фінансавую складаную сітуацыю і яго зневоліў пан, то жанчына прадала практычна ўсё, што ў яго было, каб яго адтуль вызваліць. А яго сваякі нічым не дапамаглі. І ён гэта выразна падкрэслівае. І, канешне, гэта такой быў вельмі істотны момант. Таксама важна адзначыць, што адносіны былі як прыязныя, так і канфліктныя адносіны. А канфлікты былі на рознай глебе, у тым ліку і забойства, якое магло здарацца ў розных сем'ях. І інфармацыя пра канфлікты, яна трапляе ў дакументы менавіта тады, калі у нас якраз крымінальны ці полукрымінальны выпадак, ці гэта выпадак разводу, тады бачна, што ідзе канфлікт у сям'і. Напрыклад, як шлюбная здрада, гэта была прычына канфлікту і прычына разводу. Напрыклад, жонка Осціка, яна падала на развод у дадзеным выпадку. Таксама у якасці канфліктаў гэта гвалт у сям'і, і прычым неаднаразовы гвалт, калі ён выкарыстоўваўся супраць жанчыны, і збіццё або часамі вельмі жорсткі выпадак, калі і збіццё заканчвалася забойствам, такія выпадкі сустракаюцца. Наколькі гэта было масава, мы не можам сказаць па сутнасці з-за таго, што не ўсе дакументы захаваліся, і ў асноўным гэта былі, калі ў мешчан браць, это крымінальныя справы, крымінальныя суды, а калі мы берем шляхецтва, то это агродскія суды. Агродскія суды не заўсёды захаваліся у поўнай меры. Але магу адзначыць, што для шляхецтва і для мешчанства не было уласцівым, што выкарыстоўваць супраць жанчыны і дзяцей гвалт, гэта ёсць норма. І гэтыя рэчы адназначна лічыліся негатыўнымі. Напрыклад, у гродзенскім магістраце разглядаўся выпадак забойства Агап'і Кардашоўны. Падаў скаргу яе племяннік Павел Кардашевіч на Пархвена Кімбара. І сапраўды выпадак быў даволі жудасны. Ён яе не проста збіў на вуліцы, ён звярнуў яе шею, ударыў нагамі неаднойчы па галаве, і пасля, калі пабачыў, што ён яе забіў нагамі, ён пацягнуў яе за намітку у Нёман. У выніку быў даказаны выпадак забойства, і ён быў пакараны на смерць. І таксама, калі мы кажам, што быў гвалт адносна жанчын, але часам сустракаецца і гвалт адносна мужчын. І ў гэтым плане былі выпадкі, што жанчыны выкарыстоўвалі гвалт супраць мужчыны, яны падавалі, это, напрыклад, сустракаецца у мешчанскім асяроддзі, неаднаразова, напрыклад, сустракаюцца такія скаргі у віленскім магістраце. І, напрыклад,
віленскі кравец Павел Артемович падаў скаргу на жонку Алену. У 1641 годзе, калі ён прыняў яе ў свой дом, все было нармальна, все было добра, было добрае стаўленне, а пасля яна стала выносіць рэчы, піць, руйнаваць маёмасць і давяла сям'ю да жабрацтва. І таксама былі і такія выпадкі, што былі неадпаведныя паводзіны і жанчын таксама ў шлюбе. Падсумоўваючы нашу лекцыю, я бы хацела звярнуць увагу на такі момант. Першае, у 16-17 стагоддзі ВКЛ развівалася ў кантэксце тагачасных тэндэнцый і культурных, і эканамічных. Грамадства мела выразны саслоўны падзел, і ў кожным саслоўі існавалі свае ідэалы, якія ўплывалі на адносіны. І адносіны паміж мужчынам і жанчынай складваліся па-рознаму. Яны маглі быць і шлюбныя, і пазашлюбныя, яны маглі быць і прыязнымі, і канфліктнымі.